Паглядзіце, колькі тут зомбі. Тут іх, мабыць, 20 і 30. Без ніякага ўступу пачынаю рабіць летсплей па Майнкрафту. Зборка, як вы бачыце, як вы можаце пабачыць, не мая. Гэта зборка Алекса Супера, ныне пакойнага на СВО, напэўна. Я не ўпэўнены насамрэч, дзе ён. Але да асвяціць Бог ягоную пысу. Не ведаю. Дык вось. Такой вось чыловы павінен быць летсплей па Майнкрафце. Зборка прадстаўляе сабою шмат міроў. Не ведаю, сколькі тут іх. Мабыць, 10. Мабыць, чуть трохі менш. І асабліва і нічога і не скажаш больш. Есть дадатковыя моды па тыпу там усякого Таумкрафта. Тут, як я памятаю, ёсць Таумкрафт. Ёсць Industrial Craft. Усякія такія моды. Версія 1.6.4. А таксама у мяне няма еды. Патрэбна знайсці ежу. Вось там ёсць. Так, я, як вы можаце пабачыць, не вельмі аматары гуляць у Майнкрафт. Асабліва у старыя версіі. Але курыца нічога не можа мне. Ніяк не можа мне. Што тут робіць зомбі? Тут жа дзень. Чамусьці не б'ецца курыца. Як быццам нейкі Optifine нейкую шкоду робіць. Чамусьці ён што мне з інтэрфейсам? А гэта паказвае здароўе. Тут лятаюць мошкі нейкія. Так, цяпер ежа ў мяне ёсць, і можам. Усё будзе на расейскі, таму што тэкстурпак і... тут трыкапітейтр. Ну, окей. Будзем рубіць дрэва некалькі часоў, некалькі гадзін. Дык вось тут... А што я там гаварыў? А карацей, няважна. Рубім дрэва і потым ідзем дабываць камень. Бо драўляныя рэчы нічога асабліва не могуць супаставіць супаставіць нейкім там таумкрафтаўскім зомбы, напрыклад. Там тыя, з якіх падае нейкі мозг бессэнсоўны. Нейкі мозг Палешука. Окей. Як заўсёды у мяне голас, як быццам я курыў. Курыў 10 год. Але гэта найлепшае, што я магу зрабіць з гэтым мікрафонам, які ляжыць які наогул нігдзе не ляжыць. Ён увінчаны ў навушнікі. Навушнікі каштуюць не вельмі шмат. А навушнікі з добрым мікрафонам зламаліся. І нічога асабліва зрабіць з гэтым нельга. І не шмат тут якасці. Окей, я спрабую забіць паука. Трохі пакапаю камень. Ой, не камень, а... Што гэта? Гэта нейкая таумкрафтаўская руда. Ламаць яе нельга. Без адпаведнай кіркі.
Паспрабуем забіць куршу. Яшчэ адну, каб нарабіць потым стрэлу. От нейкая тут цікавая тэкстура ў гэтага акамянеласці, як я разумею. Чамусьці тут нет ніякай жалезнай руды. Але я спадзяюся, мы як мажліва скора знойдзем, іх мажліва хутка знойдзем. Так, ты хто такі? Ой, ён ідзе за мной ідзе. Ён тэлепартуецца. Так. Нейкі монстр. Нейкі энд. Окей. Ён ідзе за мной. А я ведаю, на дрэва забрацца. Ён ідзе. Так. Ну чаму так лагае? Нет, кто ты? Ну что? Чему я падаю сквозь блоки? Окей. Я помер вельми далеко от спауна. Ладно. А, стоп, у меня же keep inventory был прописан. Чему я хлопочу, чему я сумую об этом? Хвалююсь об этом. У меня же есть keep inventory. Але все равно, и опыт достается с keep inventory. Тады я могу просто развиваться. Адзінае, что так это, что я не могу помирать, бо я не смогу копать долго шахту, калі я помру у нейкай шахте. Бо яна будзе, бо бегчы зноў да яе будзе долго. Таму карацей паспрабуем. Окей. Паспрабуем пайсці ў другую старонцу, або мне не падабаецца гэты лес. Ён нейкі страшны. Как? Чему меня везде кахаюсь? Так, идем сюды. Погодите, колькі тут зомби? Тут их, мабуть, 20 и 30. Адкуль такі збешаны спаун? Што просто гэта за хардкорнае выжыванне? Хардкорнае выжыванне. Пячорны павук. Адкуль яны? Рипер. Карацей, тут нейкія моды стаяць, якія павялічваюць спаунрэйт ноччу. Бо я не ведаю, чаму так ноччу складана. Тут яшчэ і гэты ворагі бачаць праз 1,5 километра, по 1,5 километра. Окей, паспрабую падхіліцца сырой говядзінай і пабудаваць нейкі дом на сваях. Мне, канешне, няма асабліва ніякага вопыту, але няхай будзе хоць такая вось платформа, каб мяне ніхто не дастаў. Яны ідуць праз... Яны ідуць просто праз увесь біом. Так, окей. Я падаваў коробку. І паспрабую... У меня таксама ёсць яшчэ піццё. Як я разумею, піць... Ну, тут ёсць пясок блізка. Але каб гэты пясок забыць, патрэбна шмат зброі.
Тому я нароблю мішов. Так, як тут ці... До речі, топор не лепей. Это яшчэ той версіі, што у тых, што топор нічога не наносіць. Так, окей, у меня немає булыжника, немає каменя. Окей. Муравей. Куда я упал? Чему не shift? Отжался. Так, там нечто выпало зомби. Ах, это мозг. Да нам потребен. Але, як быццам. То есть сзади нет никого. Окей, окей. Ну, что это за сам правда зомби-апокалипсис? Я на монтажу поставлю вам песенку. Ах, это кто? Мутант Крипер. Это же меня ваншот не просто. Окей. Зроблю эту по версии. Мабуть, нечто такое ось такое ось, наприклад. Да, асабліва нічога зрабіць нельга. Толькі калі я зраблю лесвіцу зраблю, каб здабыць пясок. Он просто взорвал мой дом. Окей, зато я снова сыты и без жажды. Чамусьці вельмі лагае. Мабыць, таму што тут вельмі шмат ворагаў. Блин. До рэчы, нельга гаварыць да рэчы, нельга выкарыстоўваць лаянку, бо пан Зянон казаў, што лаянку прывезлі расейцы. Калі вы не ведаеце, расейцы гэта расіяне. І больш дакладна яны называюць сябе рускімі, але у нашай парадыгме яны будуць называцца расейцамі. Калі што, гэта ніякае не пакрыўджванне расейцы, бо таму што рускія, карацей, як бы гэта распавесці вам. Карацей, ёсць расейцы завуцца расейцамі, па-перша, таму што расейцы гэта расіяне, а ёсць рускія. Калі паглядзець на гісторыю, то рускія гэта таксама ліцвіны. Мабыць, вы нешта, можа быць, вы спытаеце, зададзіце пытанне, што, о чым я гавару, але дайце некалькі хвілін, каб распавесці. Дык вось, хто такія ліцвіны? Ліцвіны гэта, ну, не сама назва беларусаў з'яўляецца тутэйшая. Ну, не тутэйшая, ну, тутэйшая гэта таксама не сама назва, бо сама назва гэта, напрыклад, не ведаю, якія ёсць вёскі. Вішнюк я не ведаю, я вішнюк. У меня есть пытанне, чаму не працуе бег у гэтай гульне? Окей, мне патрэбна неяк падменшыць графен. Мабыць, вось так. Да не. Я понял, зразумеў, чаму я не магу бегаць. Так, я ўсё зварот вяртаю. Да, так вось, звяртаюсь да тэмы ліцвінаў. Карацей,
Расейцы гэта ніякая не абраза, таму што рускія гэта назва жыхароў, якія жылі на тэрыторыі саўраменнай Беларусі у часы ВКЛ, ну і таксама расійскай імперыі. Карацей, не вельмі зразумела ўсё роўна. Гэта адкрэсліў, але ўсё роўна гэта ніхто не пабачыць. І калі гэта хто-то косьці пабачыў, то ведайце, што паслухайце лепей спадара Зянона. Там не ведаю. Ён добры дзядзька. Нічога злого не зрабіў за сваё жыццё. У адрозненне ад вашых бацькоў, які там паляць, п'юць, ужываюць алкаголь. Я не ведаю. Не ведаю, скардзіцца на жыццё. Зянон Пазняк гэта не такі чалавек. У яго ёсць стрыжань. Напэўна, канечне, калі я скажу, што нацыянальны стрыжань, то гэта будзе неяк не абразліва у адношенні Зянону. Але ўсё так. Так, я штосьці не магу зразумець. Першае, дзе мой будзе дом? Напэўна, мой дом будзе ў той вежы. Бо яна з яе шмат бачна. О, там мінікон. Там мінікон. О, пузыркі. Всё, у меня ёсць піццё. Окей, паспрабуем. Колодежа. Пить воды. Я отравился. Я это... Як бы я отравился в белоруску. Эх, не ведаю. Так, п'ем. Мне яшчэ 30 секунд слабасці надалося. Так. Як я памятаю, можліва, праграць воду у печцы. Так, ну, няхай будзе. А няхай у меня будзе вежа з 2 паверхамі, а не з... Карацей, будзе так. Надо неяк знайсці ў наладах Optifine. Наладах Optifine, налады, якія ці робяць такія вось рэчы. І чамусьці блокі не руйнуюцца. Калі-небудзь. І таксама блокі не ставяцца. Кладуцца. Окей. Мабыць, мне кактус жечь. Жечь Посполита Польск. Так, окей. Надо поставить ось эту хрень. Як яна назовецца? Сахарный тростник. О, тут есть хатка нейкая. Мабыць, мне прывод назваць? Тут так шмат места. Тут есть нейкія рэчы. Так, окей. Мабыць, я тут застанусь жыць. Так, окей, карацей. Напэўна, я буду жыць у гэтай хатцы. Хаця калі так паглядзець, то мы нейкія арабы прыйшлі ў нейкую Палестыну к насатым жыцелям і крадзем іх жытло. Гэта неяк зусім гістарычна, таму
Паспрабую, таму мы зменім гісторыю, сыдзем адсюль на поўнач. На поўнач у, не ведаю, краіну Мару, якая завецца, не ведаю, Польша. Карацей, мы адпраўляемся туды. Так. Напэўна, мне толькі патрэбна шмат этого. Шмат жалезу. Каб усё было добра. Мы тут есть негдзе данж. Выглядае так, як быццам... не, стоп, там сапраўды есть нейкі данж. Паглядзіце, там нейкая вежа абсыдыанавая. Тут мы абавязкова пойдзем потым. А пакуль мы прыйшлі ў балота Палесся. Неяк не ожидаў я, што прыйдзецца ісці праз Беларусь, праз стары Ліцьву. Дарэчы, ёсць Літва, а ёсць Літува. Літува — гэта сучасная Літва. Ну, есть такая краіна, называется Літва. Это сама назва краіны. Паглядзіце ў Вікіпедыі, як произносится. А ёсць Літва. Так вось, мы где-то ў Палессі Літвы. Далей, як я бачыў, нейкая гара, там Менск, мабыць. Там нейкая гэта, у Менску же ёсць гэтая мусорная гара, ці як яна там завецца. Так вось, быццам гэта там яна пачынаецца. Але пакуль мы застаемся ў Палессі. Дарэчы, вы ведалі, што гэта навукова-адукацыйны канал? Нет, не навукова-адукацыйны, а адукацыйна-забаўляльны канал. І вы ведалі, што на тэрыторыю, ну, не Гомеля, але каля яго, калі падчас гэтай аварыі на Чарнобыльскай атамнай станцыі быў вецер у сторону Москвы. Ну, там, мабыць, яно не дакладна было ў сторону Москвы, але там нейкі працэнт быў такі. Карацей, гэтыя воблакі, яны іх збілі, ну, літаральна збілі. Там быў самалёт нейкі. Ёсць даже на Ютубе гэтая размова з пілотам самалёта, аднаго з самалётаў, які ўпраўляў тады і збіваў гэтыя воблакі. Я то не памятаю, чым яны збіваюцца. Як я памятаю, нейкім аксидам цынка ці нешта такое. У них такая хрень. Мабыць, серабра нейкага. Карацей, гэтая хрень просто літаральна збівае воблакі, і яны ападаюць у якасці дажджу. Так, тут патрэбен лук, напэўна. Ну і так вось па гэтаму вось та ніжняя паўдзённая старонка Беларусі вельмі радыактыўна заражана. Як я ведаю, там спрабуюць вырасціць нешта. Але як я глядзеў, там яшчэ нічога не прайшоў патрэбны час, каб увесь все радыактыўныя нукліды, якія асабліва наносяць шкоду здароўю, ну, карацей, зніклі. Яны там яшчэ толькі пачынаюць знікаць, таму там нічога вырашчваць нельга. Але там, як я ведаю, нешта пачынаюць вырашчваць. Не ведаю, правда, што. Мабыць, нейкія такія не вельмі гаспадарчыя культуры.
А вы там нейкі лён замест ежы, але ўсё роўна. Хто хоча насіць з сабой адзежду з ізатопамі ўрану. Там, правда, не ўран ніякі. Карацей, я нешта гуляю проста навокал, але хачу ўвайсці ў гэты замак. Ой, які замак, у гэтую вежу. Таксама я не забраў з сабой ложак. Ах. Окей, паспрабуем увайсці ў вежу. Там нейкія паўкі. Яны, мабыць, мне заільгаюць. Мяне заільгаюць. Окей. Тут просто ёсць спаўнер. Паспрабуем. Ну куды? Ну, чаму? Дайце. Я просто разбіўся. Окей. Так, окей. Спрабуем вернуцца ў палессе. Але тут ёсць нейкі хаўк. Ну, без ніякага лука я яго не заб'ю. Таму... Просто паспрабуем наперад прабежаць. Абы знізіць складанасць, бо неяк зусім цяжка гуляць. Окей. Паспрабуем дабегчы да той хаты, якую я прыватызаваў. Дакладней, нацыяналізаваў. Калі вы не ведаеце, то нацыяналізаваў гэта прысвоіў государству, краіне, карацей ураду, а прыватызаваў гэта аддаў частнаму лицу. Дакладней, напрыклад, мне. Але з улікам таго, што у міру Майнкрафта з'яўляюсь богам, то быццам дакладней будзе выкарыстоўваць слова. О, дарэчы, гэта ж тая версія Таункрафта, дзе ёсць заражэнне вобласцяў. Окей. Як жа іх гульня лагае? Не ведаю, што гэта можліва зрабіць. Мабыць, знізіць налады. Карацей, пакуль скончу запіс, гэта будзе першая серыя. Такая вось яна будзе уступная. Пабачымся хутка. Да ўбачэння.